Вітаю, гэта выданне навіну на Белсаце і я, яго вядоўца Наста Печанькова. Лукашенко здзейсніў працоўную паездку ў Костюковічы. Там ён заклікаў чыноўніку, цытата, мабілізавацца і пачаць сеяць па-вайсковаму, каб скончыць пасяўную да 9 траўня. Падчас сустрэчы дыктатару паказалі тэхніку для збору камянёў на палях, да якога цяпер актыўна прыцягваюць студэнтаў, спартоўцаў і асуджаных. Лукашенко адзначыў, што ад гэтай практыкі адмаўляцца не варта, бо тэхніку, цытата, не паўсюль запусціш, ды і грошы трэба берагчы. Таксама дыктатар заклікаў падключыць да сельскагаспадарчых прац ратаўнікоў і вайскоўцаў. Амаль 1000 корупцыянераў, столькі злачынцаў прокуратура Беларусі выявіла за год. У ведомстве гэтую лічбу назвалі поспехам. Разважаючы пра статыстыку, можна сказаць, што гэтая лічба звязаная з эфектыўнай працай праваахоўнага блоку. Чым лепш працуюць праваахоўнікі, тым больш выяўляюць карупцыянераў. Паводле чыноўніка, штогод у Беларусі выяўляюць каля 750-800 службовых асобаў, што займаюцца карупцыйнымі схемамі. Гэта пераважна бізнесоўцы і прадстаўнікі дзяржаўных структураў. А вось найбольш карумпаванай сферы ў ведомстве назвалі жыллёва-камунальную гаспадарку. Дапамогі беларускім палітвязням стане болей. Светлана Тихановская падчас візіту ў Нарвегію ініцыявала стварэнне міжнароднага гуманітарнага фонду. Ён будзе займацца рэабілітацыяй асобаў, што пацярпелі ад рэжыму Лукашэнкі. У якасці першага ўнёску ў фонд Нарвегія вылучыць 10 мільёнаў нарвежскіх кронаў. Грошы размяркуюць паміж беларускімі арганізацыямі, што аказваюць дапамогу рэпрэсаваным. Сілавікі затрымалі 6 студэнтаў. Паводле прапагандыстаў іх нібыта завербавалі ЗСУ. Падлеткаў абвінавачваюць у тэрарызме і здрадзе дзяржаве. Кіраўніком гэтак званай тэрарыстычнай ячэйкі прапаганда называе 16гадовую грамадзянку Украіны Марыю Місюк. Яна пераехала ў Беларусь разам з бацькамі пасля пачатку поўнамаштабнага ўварвання ва Ўкраіну і вучылася ў мастацкім каледжы ў Міры. Акрамя яе ў групоўцы нібыта было яшчэ 5 асобаў. Гэта Трафім Барысаў, Сергей Жыгалёў, Дмітрый Захарошка, Анастасія Кліменка і Александра Пуліновіч. У сюжэце «Дзеці на прыцэле» сцвярджаецца, што падлеткі збіраліся сабраць выбухоўку і ўзарваць баранавіцкае аддзяленне міліцыі ці прокуратуру. Маўляў, гэта было першае заданне, якое студэнтам далі украінскія вайскоўцы. Да 5 чалавек вырасла колькасць ахвяраў удару па Адэсе. Улады вобласці абвесцілі жалобу па загінулых. У цяжкім стане 8 чалавек, з іх 4 у вельмі цяжкім, у тым ліку і 4гадовая дзяўчынка. Нашыя медыкі імкнуцца рабіць усё магчымае. Расійскія вайскоўцы нанеслі удар па Адэсе ўвечары 29 красавіка. У выніку абстрэлу пашкоджаныя жылыя дамы і цывільная інфраструктура. У прыватнасці будынак Нацыянальнага універсітэту Адэская юрыдычная акадэмія. У Барысаве адбылося ДТЗ з удзелам цяжкавіка і мікрааўтобуса, у выніку чаго кіроўцу аўтобуса шпіталізавалі. Аварыя адбылася на развязцы М1 і трасы на Беразіне. 63гадовы кіроўца мікрааўтобуса Volkswagen транспартёр не даў рады кіраванню. На 8-м кіламетры ён выехаў на сустрэчную паласу і сутыкнуўся з мазам. Цяпер мужчына ў рэанімацыі. Прапагандыст Юрый Васкрасенскі заявіў, што беларусам не варта апублічваць праблемаў з інфраструктурай у краіне. Замест гэтага нібыта лепш звяртацца ў дзяржаўныя органы. Маўляў, там усё выправяць. Напярэдадні лукашэнкаўскія сілавікі затрымалі беларуса, які публікаваў у сацыяльных сетках фота разбітых дарог у розных населеных пунктах. Гэтак званых праваахоўнікаў абурыла тое, што матэрыялы мужчыны нібыта выкарысталі незалежныя медыя. Аднак у выніку праверкі ніякай прыналежнасці затрыманага да, цытата, экстрэмісцкіх рэсурсаў не выявілі. Мужчыну прымусілі выбачацца і адпусцілі. У Бабруйску ў жылым будынку на вуліцы Сацыялістычнай адбыўся пажар. Прычыною стала кароткае замыканне лядоўні. Холодильник работал от сети и все. Я даже отключаю, вот у меня тут модем, я даже отключаю, потому что он греется всегда. Паводле пенсіянеркі яна пайшла ў паліклініку, а калі вярнулася, кватэра ўжо гарэла. У выніку ўзгарання ў памяшканні пашкоджаная мэбля, сцены і столь. Сама жанчына не пацярпела. У Віцебску застрэлілі ваўка, які бегаў па вуліцы гораду. Аб гэтым заявіў канал управлення ўнутраных спраў Віцебскага аблвыканкаму. Раней жывёліну бачылі ў розных раёнах Віцебску. Сярод іншага драпежнік бегаў па дзіцячай пляцоўцы. Апошні раз ваўка заважыла мясцовая жыхарка вёскі Пестуніца на сваім участку. Жанчына выклікала працаўнікоў лясгасу і паляўнічых. Яны правялі адлоў. Напярэдадні травеньскіх святаў фактычна па ўсёй Беларусі ўвялі абмежаванні на наведванне лясоў. Гэтак забараняецца распальванне ў лясной зоне вогнішча, а таксама ўезд туды на транспарце.
Такое рашэнне Міністэрства лясной гаспадаркі тлумачыць надыходам цёплага надвор'я і 3 класам пажарнай бяспекі. Пры гэтым без абмежаванняў застаюцца даступнымі лясы ў 9 раёнах Віцебскай, Менскай і Магілёўскай вобласцяў. На гэтым я з вами развітваюся. Захвочваю ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, калі гэта для вас бяспечна. Асноўныя падзеі дня глядзіце ў аб'ектыве. Усяго вам добрага і беражыце сябе.